У Беларусі стартавала рэспубліканская акцыя Міністэрства па надзвычайных сітуацыях «Дзень бяспекі». Увага ўсім. Яе асноўная задача – навучыць грамадзян правільна паводзіць сябе ў выпадку пагрозы жыццю і арыентавацца ў складанай сітуацыі. Акцыя пройдзе ў два этапы. Першы ва ўстановах адукацыі працягнецца да 20 сакавіка. Выратавальнікі правядуць квест-гульні і ўрокі бяспекі з адпрацоўкай планаў эвакуацыі. У дзіцячых і гандлёва-забаўляльных цэнтрах, спартыўных аб'ектах і кінатэатрах будуць працаваць інтэрактыўныя пляцоўкі. Дзецям і бацькам прапануюць прайсці сумеснае тэсціраванне з уручэннем падарункаў. Другі этап акцыі пачнецца 21 сакавіка. На втором этапе работнікі МЧС пасетяць сельскія населённыя пункты, дзе правядуць безопасную ярмарку. В горадзе і абласных цэнтрах будзе арганізована площадка «Безопасны двор», дзе небезразлічныя к свайму здароўю людзі ў фармаце квест-ігр, а также тэматычных дыскатэк змогуць больш узнаць о безопасности, профилактике чрезвычайных ситуациях и действиях в случае эвакуации.